Якія гарантыі бяспекі прапануюцца Лукашэнку? Каму яго прыхільнікі робяць страшнае папярэджанне, а таксама якая трывожная падрыхтоўка ўжо пачалася ў Беларусі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Пачалася трывожная падрыхтоўка. Хоць да верасня яшчэ месяц, але ў Беларусь ужо прыбылі першыя расійскія вайскоўцы для сумесных вучэнняў Захад-2025. Першы эшелон з асабовым складам і тэхнікай сустракалі пафасна, і вітаць вайскоўцаў адправілі 2 дзяўчат з караваем. Звярніце таксама ўвагу, што на афіцыйных фота, які публікуе Мінабароны, твары расійскіх гасцей заблюраныя наглуха. Прыхільнікі Лукашэнкі пачалі маштабную і страшную кампанію па запалохаванні тых, каго не могуць злавіць. 9 жніўня, у 5-е ўгодкі выбараў і пратэстаў 2020 года, беларусы за мяжой збіраюцца правесці шэраг мітынгаў і акцый. На гэта адразу же адрэагавалі сілавікі. Губазік у сваім неафіцыйным канале пагражае удзельнікам крымінальнымі справамі і канфіскацыяй маёмасці. Следчы камітэт у сваю чаргу пахваліўся, што высветліў асобы больш чым 200 удзельнікаў мінулых замежных акцый, якія прайшлі на дзень волі. Сілавікі кажуць, што ў Беларусі з гэтай нагоды ўжо прайшлі ператрусы, на маёмасць фігурантаў накладзены арышт, а іх саміх плануюць завочна судзіць за садзейнічанне экстрэмізму. Все установленные участники уличных акций признаны подозреваемыми по уголовному делу за совершение преступления, предусмотренного частью 2 статьи 361 прим. 4 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Следственный комитет совместно с заинтересованными органами продолжит работу по идентификации лиц, принимающих участие в подобных акциях, и каждый понесет установленную законом ответственность. Але ж некаторыя прыхільнікі Лукашэнкі пайшлі яшчэ далей. Напрыклад, вядучы АНТ Ігар Тур проста ў эфіры агучыў імёны некаторых фігурантаў і назваў іх маёмасць, якая засталася ў Беларусі. Еще удачно совпало, что у меня в руках таблица с фотографиями и личными данными и перечнем оставшегося в Беларуси имущества этих самых 207 граждан. Например, у Бородаенко Дмитрия Сергеевича есть квартира на Стариновской в Минске. У Елены Николаевны Паркун на Янке и Брыля. У Сергея Кияткина на Тополевой в Слониме. У Вадима Комаровского участок с домом в деревне Делятичи Новогрудского района. У Сергея Соколова гараж в Новополоцке. У Валентины Соколовой квартира в Несвеже и так далее. Да тура адразу далучыліся і іншыя сумна вядомыя персанажы. Напрыклад, Рыгор Азаронак прапанаваў адабраць маёмасць фігурантаў крымінальнай справы і пусціць яе на военно-патрыятычныя клубы і сацыяльныя дамы. Цытата. «Шматдзетныя амапаўцы будуць вельмі радыя». Да яго таксама далучыўся і Олег Гайдукевіч, які паведаміў, што яго ліберальна-дэмакратычнай партыі патрэбныя новыя офісы, і пад іх якраз падыдзе канфіскаванае ў апанентаў Лукашэнкі жыллё. Усе гэтыя пагрозы ад следчых і прапагандыстаў з'явіліся менавіта цяпер не выпадкова. Гэта адкрыты зварот якраз да будучых удзельнікаў акцыі на 9 жніўня. Тыпу не хочаце праблем, дык сядзіце ціха. Але ж такія паводзіны сілавікоў і праўладных дзеячаў таксама даюць зразумець, наколькі Лукашэнку яго паплечнікаў трыгераць любыя падобныя мерапрыемствы. Улады намагаюцца перагарнуць старонку і зрабіць выгляд, што 2020 быў выпадковасцю, а цяпер, маўляў, і Лукашэнка легітымны, і апанентаў у яго не засталося, і ўвогуле вунь ідуць перамовы з амерыканцамі, а там не за гарамі і зняццё санкцый. А тут людзі не даюць забыцца свету пра дзеянні улады і сілавікоў, а таксама прагу беларусаў да свабоды, і гэта страшна бесіць, злуе і раздражняе прыхільнікаў Лукашэнкі. Ну а ў самых вядомых праціўнікаў Лукашэнкі працягваюць адбіраць жыллё. Цяпер у Мінску выставілі на продаж кватэру знакамітай плаўчыхі Аляксандры Герасіменій. 4-пакаёўку плошчай у 120 квадратных метраў будуць прадаваць праз аўкцыён. Тут нагадаем, што трохразовую медалістку Герасіменю і спартыўнага функцыянера Аляксандра Апейкіна завочна судзілі ў Мінску ў 22 годзе. Іх прызналі вінаватымі ў закліках да санкцый супраць Беларусі і далі кожнаму максімальна магчымае пакаранне па 12 гадоў калоніі. Акрамя таго, у Герасімені тады канфіскавалі маёмасць, забралі больш за 48 000 даляраў на беларускіх рахунках, машыну Land Rover, кватэру з машынамесцам і нават халадзільнік.
Перамовы Ціханаўскай і Лукашэнкі, а таксама прапановы апазіцыі яго чыноўнікам і сілавікам. У вялікай гутарцы з нашай нівай дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка распавёў новыя падрабязнасці пра ініцыятыву апазіцыі. Ён паўтарыў, што спадзяецца на круглы стол з Лукашэнкам ці яго прадстаўнікамі і падкрэсліў, што лічыць неабходным удзел амерыканцаў як медыятараў. Але ж незразумела, ці пойдзе на такое сам Лукашенка. Ці дакладней зразумела, што без крайняй неабходнасці на такі крок ён не рашыцца. І тут Вячорка не мае ілюзій. Ён не выключае, што такі круглы стол можа адбыцца ўжо пасля смерці ці сыходу Лукашэнкі і падкрэслівае. З боку офіса Ціханаўскай ёсць разуменне, што ва ўладзе і каля яе таксама зусім розныя людзі. І нават сярод сілавікоў ёсць сумленныя афіцэры, калі не браць зусім ужо карныя органы кшталту Губазіка. Вячорка мяркуе, што на многіх людзей унутры сістэмы варта разлічваць у выпадку перамен. Акрамя таго, прагучалі цікавыя думкі наконт сыходу Лукашэнкі і гаранты бяспекі для яго. Вячорка лічыць, што сёння Лукашенка апынуўся ў вельмі непрыемнай для сябе сітуацыі. Цытата. Яму баляць санкцыі, баліць ізаляцыя і ён баіцца зменаў на украінскім фронце. Ён вымушана ідзе на дыялог з амерыканцамі, таму што бачыць у гэтым нейкую перастрахоўку для сябе. Лукашенка спрабуе дабіцца паслаблення палітыкі ў дачыненні да Беларусі, не зрабіўшы нічога ўзамен. Вызваліўшы Ціханаўскага, ён цяпер спрабуе зняць санкцыі. Мы лічым, што гэтага недастаткова. Канец цытаты. Пры гэтым Вячорка не выключае і нечаканага павароту падзей адносна Лукашэнкі. Зноў цытата. Добраахвотна Лукашенка ўладу аддаваць не збіраецца, але калі да гэтага дойдзе, ён мог бы разлічваць на гаранты бяспекі для сябе і сваёй сям'і. Літаральна пару тыдняў таму Ціханаўская абмяркоўвала такі варыянт з замежнымі лідарамі і выказвалася думка, што ў Лукашэнкі проста няма шляху адыходу. Калі ён гіпатэтычна пагодзіцца на мірны транзіт улады, нават калі гэта патэнцыйна зойме некалькі гадоў, то тады гаранты бяспекі для яго і яго сям'і можна разглядаць. Але толькі пры ўмове, калі ён сапраўды мірна сыходзіць, рэпрэсіі спыняюцца і беларусы вяртаюцца дадому. Тым часам Лукашенка заняўся самакатамі. Учора ён падпісаў указ нумар 295, які ўносіць змены ў правілы дарожнага руху. Сцвярджаецца, што дакумент падрыхтаваны з улікам сучасных умоў і пажаданняў грамадзян. Адной з галоўных навінак стала абавязковае спешыванне раварыстаў і карыстальнікаў самакатаў пры перасячэнні праезнай часткі. Гэта звязана з ростам колькасці аварый з іх удзелам, каля 9 сотень выпадкаў за апошнія 2 гады. Акрамя таго, былі перагледжаныя і правілы карыстання самакатамі, сігвеямі і манаколамі. Для ўсіх іх уводзіцца абмежаванне хуткасці. Не больш за 25 км на гадзіну на веласцежках і 10 км на гадзіну на тратуарах. На цяжкіх прыладах, маса якіх перавышае 35 кг, цяпер ездзіць па тратуарах увогуле забаронена. Асноўныя палажэнні указа пачнуць дзейнічаць з 1 верасня. Страшную знаходку зрабілі ў беларускай вёсцы на Смаленшчыне. Там адшукалі жудасную шасціпальцую руку, якой каля 7000 гадоў. Гэты артефакт датуецца канцом 5-га, пачаткам 4-га тысячагоддзя да нашай эры і не мае аналагаў у археалогіі каменнага веку ўсходняй Еўропы. Сама рука зробленая з дрэва. Яна мае 6 завостраных пальцаў і старанна зашліфаваная, а на тыльным баку выразана 7-праменёвая разетка. Гэтую руку адшукалі падчас раскопак у даліне ракі Арцейкі ў Смаленскай вобласці. Там зямля захавала арганічныя матэрыялы дзякуючы унікальным умовам. Колішнія дамы цяпер знаходзяцца на дне ракі, і тарфянік закансерваваў рэчы старажытных людзей на тысячы гадоў. Першапачаткова гэтая кісць была часткай нейкага прадмета, пра што сведчыць злом на запясці. Але што гэта быў за прадмет, скульптура, ідал ці нешта яшчэ, і каму належала гэтая рука, пакуль невядома. А беларус знайшоў манету, якой 2000 гадоў і высветліў, ці можна на ёй разбагацець. Невядома як, але мужчына стаў уладальнікам рымскага дынарыя, выпушчанага ў першым стагоддзі нашай эры. Манету адчаканілі ў гонар Юліі Флавіі, дачкі імператара Тыта Флавія Веспасіяна. Але ж аказалася, што каштуе такі артефакт няшмат. Эксперты паведамілі, што падобную манету ў ідэальным стане можна было прадаць трохі больш за $1000, а канкрэтна гэты экземпляр са шматлікімі слядамі зносу яны ацанілі недзе ў 200-300 беларускіх рублёў. Дзікая гісторыя адбылася пад Мінскам. Там пажылы мужчына пасварыўся са старшынёй садовага таварыства і кінуўся на яе сякерай. У выніку жанчына страціла 4 пальцы на руцэ. Цяпер у Мінску ідзе суд і агрэсіўнага пенсіянера вінавацяць у замаху на забойства. Мужчыну пагражае да 25 гадоў пазбаўлення волі. З
Звычайны гараж пад Гроднам штурмавалі сілавікі. У аматарскую майстэрню прыбыла цэлая дэлегацыя з розных ведомстваў. Аператыўнікі памежнага камітэта, крымінальны вышук, змагары з эканамічнымі злачынствамі, падатковая, а таксама ўзброены атрад спецназа. Прычына крылася ў тым, што ў гаражы цішком выраблялі метэазонды і дроны. Выглядае, што майстар ці то сам займаўся кантрабандай цыгарэт у Еўропу, ці супрацоўнічаў з такімі кантрабандыстамі. Але ж хутчэй за ўсё спярша сілавікі падумалі, што мужчына дыверсант. Цяпер дроны і запчасткі для іх канфіскавалі, але пра лёс іх гаспадара нічога не паведамляецца. Беларускую бабулю выратавала пракуратура. Даволі нетыповая гісторыя адбылася ў Віцебску. Там махляры падманулі пенсіянерку, павесіўшы на яе онлайн-крэдытаў на 9,5 тысяч рублёў і прысабечыўшы грошы. Сама яна зразумела, што адбылося толькі калі пачала атрымліваць паведамленні ад банка пра запазычанасць. І цяпер пракуратура адзначыла, што крэдыты былі відавочнай працай махляроў, а пацярпелая жанчына не разбіраецца ў камп'ютарнай тэхніцы, мае 10 класаў адукацыі і нізкі даход. У выніку суд стаў на бок пенсіянеркі і дазволіў ёй не плаціць па тых крэдытах, а ўжо сплачаныя ёй 3300 беларускіх рублёў банку прыйдзецца вярнуць. У Мінску праходзіць незвычайная выстава пад назвай «Жахлівая прыгажосць». У літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа адкрылі экспазіцыю, прысвечаную традыцыі стварэння пасмяротных масак. Такія маскі з'явіліся яшчэ ў старажытным Егіпце і Мікенах, дзе іх рабілі не з адбіткаў твараў, а як сімвалічныя пахавальныя маскі. У старажытным Рыме прадстаўнікі эліты выкарыстоўвалі сапраўдныя адбіткі твараў, часам зробленыя яшчэ пры жыцці, каб пасля паказваць іх на пахаваннях. У сярэднявеччы і новы час у Еўропе, асабліва пачынаючы з 15 стагоддзя, маскі пачалі здымаць з твараў памерлых як мадэлі для скульптур і партрэтаў. А вось у 19 стагоддзі яны сталі мастацкімі і навуковымі аб'ектамі самі па сабе. Такія маскі сталі выкарыстоўвацца таксама ў судовай медыцыне, напрыклад, для ідэнтыфікацыі асоб. Да нас дайшлі пасмяротныя маскі многіх выдатных людзей 19-20 стагоддзяў, як, напрыклад, Напалеона, Лінкальна ці Тэслы. Як не дзіўна, гэтая традыцыя існавала і ў савецкай Беларусі. Цяпер на мінскай выставе можна ўбачыць пасмяротныя маскі вядомых беларускіх пісьменнікаў і паэтаў: Якуба Коласа, Кузьмы Чорнага, Петруся Броўкі, Уладзіміра Караткевіча, жонкі Янкі Купалы Уладзіславы Луцэвіч і многіх іншых. Пахуліганілі пасажыры, а пакаралі кіроўцу. На Берасцейшчыне дарожная камера засняла, як два чалавекі высунуліся з люка машыны падчас руху. Пасля праблемы атрымалі не пасажыры, а малады чалавек, які быў за рулём машыны. Даішнікі паведамілі, што хутка адшукалі кіроўцу і прыцягнулі яго да адміністрацыйнай адказнасці. За падобнае парушэнне ў першы раз даюць папярэджанне, але калі выпадак паўтарыцца на працягу года, то будзе ўжо штраф да 4 базавых велічынь, а гэта сёння складае 168 беларускіх рублёў. У Барысаве анансавалі загадкавы гуманітарны праект амаль на 1 мільён 200 тысяч даляраў пад назвай «Адраджэнне яўрэйскіх традыцый у полікультурнай прасторы Беларусі». Аднак ён выклікае шмат пытанняў, бо сёння яўрэйская супольнасць у горадзе фактычна знікла. Праект, размешчаны на сайце барысаўскага райвыканкама, прадугледжвае рэканструкцыю міквы, то бок яўрэйскага рытуальнага басейна ў аграгарадку Зембін, а таксама стварэнне музейнай экспазіцыі, правядзенне лекцый, семінараў і нават навуковых канферэнцый. Каля мільёна даляра з бюджэту праекта пойдзе менавіта на аднаўленне міквы, яшчэ 100 тысяч у валюце закладзена на дакументацыю. Але ж суфінансаванне з боку мясцовых структур складае пры гэтым усяго толькі 3000 даляраў. Праект пазіцыянуецца як культурна-рэлігійная ініцыятыва, але ўзнікае галоўнае пытанне: для каго гэта ўсё? У Барысаве на сённяшні дзень амаль не засталося яўрэяў. Супольнасць была знішчаная падчас халакосту і з цягам часу цалкам знікла. Раней у 22-м годзе ішла нават гаворка пра тое, каб выключыць зембінскую мікву са спіса гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Цяпер жа той жа самы аб'ект раптам стаў цэнтрам маштабнага і дарагога праекта. У выніку некаторыя бачаць у гэтым хутчэй спробу асвоіць бюджэт, чым імкненне да сапраўднага адраджэння. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.